его стихотворение «Дубовый листок». Помнят многие. Кто сказал, что дубовый листок оторвался от родной Галины? Погляди, сярод студеньских мертвых холодных снягов догораюць, як полымя неапалімай купіны, з лісцем цэлым і моцным, холодныя кроны дубоў. За жыццё заплаці барацьбою, крывёю і словам. Запалы ў снягах, калі нават канаеш адзін, за радзіму трымайся, як моцнае лісце дубовае, што змярцвелае ў лютым не кіне радзімых галін.